Жыві ж наш край, няхай надзея гарыць у сэрцы і мацнее. Касцёл Божага цела, Мінская вобласць, горад Нясвіж. Касцёл Божага цела – гэта першы барочны храм і першы езуіцкі касцёл на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Акрамя шыкоўнага знешняга выгляду, адзначым аздабленне інтэр'ера. Цэнтральнае месца, у якім займае манументальная копія таёмнай вячэры Леанарда да Вінчы. Сутарэнні касцёла прызначаныя былі служыць радавым фамільным склепам радзівілаў, і зараз гэтая крыпта трэця па колькасці дынастычных пахаванняў у Еўропе пасля бурбонаў у Францыі і Габсбургаў у Аўстрыі. У Несвіжскім касцёле усталяваная мемарыяльная пліта ў гонар пісьменніка Уладзіслава Саракомлі. З'явілася яна ў 1902 годзе, у 40-е годкі смерці Людвіка Кандратовіча, сапраўднае імя. У свой час ён працаваў у Несвіжскай канцылярыі, а ў касцёле вянчаўся. Менавіта партрэт, змешчаны на пліце, выкарыстоўваецца ва ўсіх выданнях твораў нашага славутка суайчынніка. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!